дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! Як ваш сённяшні дзень? Было што-небудзь цікавае? Шчасціць вам, а у нас не. Сумна было. Эх. О! Здаецца, ліст электронны прыйшоў, чула? Ага, ад каго? Зараз паглядзім, не ведаю, так. О, адкрыўся! Чытай, Яна! Добра. Прывітанне Яны і Топа. Гэта нам. Далей чытай. Вас чакае сюрпрыз. О, нарэшце нешта цікавае! Ой, люблю сюрпрыз. А які? Ага, зараз. Так, до вас наближаюся я, супервыховательница. Сустракайте. Ой, здорово! Выховательница? Ой, Топа, ты чого? Дык яна ж зараз як пачне! Что? Не размаўляць, не гуляць, не шуметь, нічога нельга, толькі сядзець і маўчаць. Ой, где ты таких выхователей убачил? У адной казцы вось. У касцы? Мусить, яна там была просто злым персонажем. Ну так, але раптам і да нас такая прыйдзе з казкі. Ой, не трэба. Ось і я кажу, не трэба. А что ж нам робить? Хавацца, вот што. Хутчэй! Ой, Усё, сядзім ціха. Прывітанне, сябры, а вось і я. А дзе Топа і Яна? Супервыховательница – гэта я. Я придумала для малых столькі цікавых гульняў, а іх няма. Пашукаю у суседнім пакойчыку. Пайшла. як добра, Топа, што мы паспелі схавацца. Бо зараз было б. Не рабіце таго, не рабіце гэтага. Ой, вяртаецца! Хаваемся. Так, ну не знайшла я Топа і Яны. Дзе ж яны? А гэта, здаецца, вушкі Яны. І Топа там. А чаму яны хаваюцца? Што? Падумалі, што я са злой казкі? Але ж гэта не так. Тукі-тукі, Яна. Ой, прывітанне! Фея, якія ў мяне брудныя лапы! Бедная Янка. Тукі-тукі, Топа. Ой, толькі не трэба нас выхоўваць. О, так гэта ж наша феечка. Прывітанне. Якое шчасце! Але супервыховательница можа з'явіцца ў любы момант. Феечка, хаваемся разам. Хаваемся! Чакайце, ніхто болей не з'явіцца. Адкуль вы ведаеце? Мы ад яе ліст атрымалі. Да гэта я ліст даслала. Вы? Так, хацела для вас свята зрабіць, а вы Ух ты! пачалі хавацца. Крыўдна. Топа, а гэта за цябе! Злая казка! Нельга думаць дрэнна пра ўсіх за аднаго толькі нейкага выпадка. Феечка, прабачце, калі ласка. Ну добра, толькі не рабіце так болей. Не буду. А якое такое свято для нас падрыхтавала наша милая супервыхователь? Не падлізвайцеся. Феечка, мы ж зразумелі сваю памылку. Так, давайте пачнем усё спачатку, нібы нічога не было. А давайте паспрабуем. До вас наближаюся я, супервыховательница. Сустракайте! Ура! Прывітанне! Я загадку загадаю і адгадку пачакаю. У адказ вы не маўчыце, а грамчэй за ўсіх крычыце. Ух ты! Слухаем. Белым піша словы. У школе ўсім знаёма.
сябруе з чорнай дошкай, знікае патрошку. О, что ж это? Піша белым. На чорнай дошцы. А? Дык гэта ж крэйда! Правильно! І крычалі вы добра. А ў мяне ў супервыхавацельніцы хто грамчэй гукае, той цукерку атрымае. Топе, Яначцы. Дякую! А зараз хто адгадае, які з 3 шарыкаў мульцік запускае? Уважліва глядзім. На адным машынка, На другим Сонейка. а на трэцім Телевизор! Это шарик с мультиком. Ой, який цудоўны вечар у нас атрымаўся, феечка. І ўсё дзякуючы вам, дарагая наша супервыхавацельніца. Я рада, што вам спадабалася. Ну а зараз час развітвацца. А сны таксама сёння цікавыя будуць. Як і сённяшні вечар. Ну, вядома. Тады хутчэй чысціць зубкі і ложачкі. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры! І чароўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.